Шляхам добра неўміручасці пройдземся сёння з маёй суразмоўцай, унучкай славутага Кандрата Карпівы Аленай Атраховіч. Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з таленавітымі людзьмі краіны. Алена Ігоровна, ну вось вы нават не уяўляеце, што такі быў выпадак. Мы недавно ездили у Островец, и вось у меня Анатолий Иванович Гармаза пытается, значит, а что у вас будет на программе Алена Ігоровна? Я кажу, так, Лена, яна ж приходила до нас у мастацкае вучилище, яна вучилася рисовать, яна рыхтавалася поступать у академию. Так это было? Успаміны далёкага, ну, амаль што дзяцінства. Конечно, гэта было ў нейкім другім жыцці, я так лічу. Вось, але, конечно, калі рыхтавалася паступаць у акадэмію, то па-сапраўднаму сур'ёзна рыхтавалася. І якраз тады я адначасова працавала у Акадэміі навук, у Інстытуце мастацтвазнаўства, этнаграфіі, фальклору, які зараз носіць імя Кандрата Карпівы. Але, ну, як працавала? Тады пасада якая ў мяне была? Лабарант. Але тады якраз я пазнаёмілася з вельмі такімі цікавымі мастацтвазнаўцамі, з якімі сябравала ўсё жыццё. Гэты перыяд для мяне быў вельмі такі карысны ў тым сэнсе, што, ну, перада мной раскрылася нейкая такая брама ў жыццё. Таму я здолела адначасова і падрыхтавацца да экзаменаў, паспяхова стала пасля. І неяк так абрала свой жыццёвы шлях, адкрыла для сябе такую галіну, як мастацтвазнаўства. А так вы марылі быць мастаком, так? Спачатку я бачыла сябе толькі мастаком, але вось праца ў Інстытуце мастацтвазнаўства, этнаграфіі, фальклору, яна мне адкрыла, што ёсць яшчэ і мастацтвазнаўства. Адкуль з'явілася вот такое імкненне да выяўленчага мастацтва? Справа ў тым, што гэта зусім не выпадкова. Зусім не выпадкова, бо я вырасла ў асяроддзі, дзе мастацтва было, ну, неяк натуральна прысутнічала паўсядзённа, бо мой бацька вучыўся і скончыў у Ленінградзе тады Акадэмію мастацтва ў свой час, пасля вайны, пасляваенны час. І таму заўсёды кнігі пра мастацтва, размовы пра мастацтва. Я нават памятаю такія спрэчкі майго бацькі і майго дзеда Кандрата Кандратавіча пра мастацтва. Дзед быў прыхільнікам класічных традыцый. Рэпін, Шышкін, гэта яму падабалася. А бацька якраз ён цікавіўся авангардам. Авангард 1920-х гадоў, вывучаў гэта. І вось яны, як пачнуць спрачацца, ну, проста, ведаеце, але карысна было паслухаць. Калі да вас прыйшло усведамленне, што ваш дзядуля такі славуты чалавек? Для вас ён жа ў першую чаргу быў дзядуля. Амаль калі так, ну, успомніць сваё такое яшчэ дзяцінства, можа, ранняе дзяцінства, я разумела, што мой дзед, ён пісьменнік, літаратар, ён вядомы пісьменнік, гэта я ўжо неяк разумела. Ну, пасля ўжо, калі ўжо дарослая была, калі ўжо займалася навуковай працай, то усвядоміла, што трэба вывучаць спадчыну дзядуліну. Зараз я асэнсоўваю сваю ролю як даследчыка. Бо мне гэта цікава. Мне цікава даследаваць жыццё свайго дзеда, яго творчасць. Я з'яўляюся праваўладальнікам аўтарскіх правоў на творы Кандрата Карпівы. І гэта проста, ну, велізарная адказнасць. Трэба сачыць, каб аўтарскія правы захоўваліся, каб яны не парушаліся. Ну, вось багатая вельмі спадчына Кандрата Кандратавіча. Скажыце, а ўсё надрукавана? Я думаю, што зараз з вядомых такіх твораў практычна ўсё. Але ёсць
некалькі старонак з брамы неўміручасці. Яны напісаны рукой Кандрата Крапівы. Вось яны захоўваюцца ў Акадэміі навук, у навуковай бібліятэцы імя Якуба Коласа. Там сцэна, якая не ўлезла ў п'есу. Чаму яна не ўлезла? Ён не тлумачыў, не ведаю. Але там недзе 7 ці 8 старонак. Іх цалкам яшчэ не друкаваліся яны цалкам. Можа, трэба надрукаваць, я думаю. Як ён паўстае ў вашай памяці як чалавек, як асоба? Конечно, разумееце, усё жыццё па днях не распавядзеш. А пражыла я побач з дзедам практычна ўвесь час. Амаль кожны дзень бачыліся. Вось. Таму, конечно, эпізодаў шмат. Але каб абагульніць, то можна сказаць, што паўстае ў маёй памяці ён як чалавек вельмі прынцыповы, такі часам непрымірымы да некаторых рэчаў. У маёй памяці ён паўстае як строгі чалавек, хаця гавораць, што не такім ужо ён быў строгім. Вось, але і пажартаваць любіў. Любіў, калі сям'я збіраецца, неяк так ужо пасля працы. Вось, да і пажартуе, і смешна пажартуе. Але калі жартаваў, то гэта не крыўдна было. Ён ўсё ж такі спрабаваў так не закрануць чалавечую годнасць. Кажуць, што прыязджалі яго землякі, прыязджалі людзі і да яго прыходзілі. Ён прымаў людзей, так? Прыходзілі многія людзі. У нашым доме, я скажу, што, напэўна, быў увесь саюз пісьменнікаў, так з цягам часу у гасцях у дзеда. Члены ўрада прыязджалі, і з вёскі прыязджалі, проста жыхары вёскі, ці сваякі, ці проста суседзі там з вёскі, з нейкімі просьбамі, з нейкімі там прапановамі. Я памятаю, дзед ставіўся да ўсіх аднолькава. Ён з такой павагай прымаў і члена ўрада, і з такой жа самай павагай ён прымаў жыхароў вёскі і уважліва выслухоўваў і дапамагаў ён многім людзям. Дапамагаў, таму, можа, такая светлая памяць застаецца ў людзей. Вы кандыдат навук, і вы дызайнер, і вы выкладаеце. І, што самае цікавае, сёння для нашых, напэўна, маладых людзей, вы ў нейкім сэнсе заканадаўца моды, так? Дзякуй. Справа ў тым, што займаюся любімай працай. Вось гэта, напэўна, галоўнае. Зараз я ўзначальваю кафедру дызайну моды у Беларускім дзяржаўным універсітэце. Там ёсць такі цікавы факультэт сацыякультурных камунікацый. І вось наша кафедра якраз на гэтым факультэце зроблена. І ўжо кафедра, яна даволі маладая, але ўжо мы цвёрда так, трывала стаім на нагах, так скажам. Нашы выпускнікі, яны і поспеху дасягаюць у творчай працы і вяртаюцца да нас на працу. Гэта ўжо такі, паказчык школы, я б сказала. Калі нашы ж выпускнікі ўжо да нас прыходзяць як ўжо выкладчыкі. Хочацца яшчэ шмат зрабіць. Ёсць вялікія планы. Вось зараз мы рыхтуем такую калектыўную манаграфію, прысвечаную 10-годдзю кафедры нашай. Вось да гэтага я таксама ўзначальвала аналагічную кафедру ў Інстытуце сучасных ведаў, а да гэтага яшчэ працавала ў Акадэміі мастацтваў на такой самай кафедры. Таму вопыт велізарны ў гэтай галіне маю. І хочу сказаць, што вось рыхтуем такую манаграфію, прысвечаную методыцы навучання. Вось, падзелімся там уласным вопытам, як ўсё ж такі рыхтаваць будучых дызайнераў адзення у прыватнасці. Хутка выйдзе моя кніга «Кампазіцыя і колер у дызайне касцюма», дзе я апавядаю пра тое, як стварыць калекцыю моднага адзення, як стварыць касцюм. Такія спецыфічныя рэчы дызайнерскія, але гэта будзе якраз цікава і для нашых студэнтаў, і для выкладчыкаў, я спадзяюся. Акрамя таго, я пастаянна кірую магістрантамі, якія пішуць магістарскія дысертацыі.
Гэта таксама вельмі цікавая справа, вельмі карысная, бо трэба таксама разам з магістрантам вывучаць тэму і набываць новыя веды у гэтай галіне, пра якую ён піша, падказваць яму, валодаць методыкай навуковай працы. Кірую аспірантамі, якія пішуць кандыдацкія дысертацыі. Мяне ўжо абараніліся некалькі аспірантаў. Вельмі прыемна гэта бачыць. Кірую таксама навуковай тэмай, якая ў нас на кафедры распрацоўваецца. Ўжо другая тэма ідзе. Па выніках першай мы зрабілі такі таксама вельмі карысны матэрыял. Таму навуковая праца таксама ідзе побач з выкладчыцкай. Ну, а што датычыцца творчай працы, скажем так, выяўленчай працы, ну, ўсё ж такі таксама намагаюся неяк не пакідаць гэта. То, чаму некалі вучылася ў акадэміі мастацтваў і ў вольны час займаюся акварэльным жывапісам. Калі ваши аднакласнікі даведаліся, што вы ўнучка Кандрата Карпівы? Ой, гэта так даўно было, што трэба неяк успомніць. Але адчуванне засталося. Некаторыя мае сябры школьныя яшчэ прасілі, а можна зайсці у кватэру, дзе жыве Кандрат Карпіва, а мы жылі побач, і паглядзець, як ён там жыве. Ну, я так у некаторых выпадках пыталася ў дзеда, ці можна, ну, ён дазваляў. Так. Але жыў ён вельмі сціпла. Ну, калі вярнуцца да школьных гадоў, настаўнікі таксама прасілі нешта распавесці. Я памятаю, што калі мы вывучалі ўжо творчасць майго дзеда ўжо па школьнай праграме, то тады настаўніца папрасіла нават даклад зрабіць. Даклад па творчасці, па нейкіх такіх уражаннях. Ну, я памятаю, што з дзедам раілася, ён пагадзіўся і шмат чаго цікавага мне тады распавёў. І я зрабіла такі даклад. Настаўніца, памятаю, што сама падзякавала мяне і сказала, што яна некаторыя факты не ведала. І вось так атрымала. Ну, гэта запомнілася. А вам самой не хацелася ніколі пісаць байкі, вершы? Што датычыцца вершаў, я думаю, у юнацтве вершы многа хто піша у такім раннім юнацтве, калі рамантычныя пачуцці у чалавека. Памятаю, неяк напісала зборнічак такіх вершаў, аформіла ўсё, і дзеду паказваю. І ён, ну, вершы такія дзіцячыя, ўсё. Але ён мудра тады зрабіў, ён не стаў крытыкаваць. Ось. Ён кажа, пішы для душы проста, для душы, а там будзе бачна. Ну, вось для душы так яно і засталося. Але некалі нешта ў мяне быў такі настрой, калі моя дачка была яшчэ такая, ну, маленькая, я ўзяла ды напісала дзіцячыя вершы. Я ёй шмат у голас чытала розных вершаў, розных аўтараў. І сама ўзяла, напісала такі зборнічак дзіцячых вершаў. Я не выдавала яго, я проста для яе напісала. І вось ёй спадабалася вельмі. Мы там і пра коціка, і пра мішку, і ўсё гэта такое, ну, ось для хатняга ўжытку, як бы сказаў мой дзед. Ну вось і, канешне, сёлетні год юбілейны для Кандрата Карпівы. І, канешне, будзе, напэўна, лагічна, калі вот яго ўнучка вот зараз узгадае свой любімы верш, свой любімы твор свайго славутага дзеда. Эпіграма. Тоўстаму пісьменніку, тоўсты ў косках. Не надзімайся так, пастой. Не каждый тоўсты Леў Талстой. Ну і яшчэ адну. Таксама пра літаратара. Празаік раманам хваліўся, старонак на 1300. Раман з полкі зваліўся і забіў раманіст. А вось эпіграма пра Кандрата Карпіву. Значыць, сябры-літаратары пра яго напісалі так. Былі атэлі і матэлі, мы ром пілі і вустрыц ели,
Але няма нічога браць смачней за бульбу ў роднай хаце. Ну і жадаючы вам плёну і поспехаў, хочу просто нагадаць нашим тэлегледачам, што сённяшняй маёй госцей была Алена Атраховіч. Не толькі як унучка славутага свайго дзеда, але як выдатная мастацтвазнаўца, вучоны, кандыдат навук. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.